голымі пабегаць. Грибы маюць лекавы эфект. Мы все прамоклі да майткоў. Мне трэба развадзіцца. Да ну нахрен. Танчылі хто як мог. Вельмі няшчасная па жыцці жанчына. Вось тут і багатыя людзі, не саромейся, Воля. А я вось буду вучыць рабіць маткі і ў іх дыхаць. Давай рабіць рэтрыт. Смелыя — гэта не тыя, хто не баіцца, а гэта той, хто баіцца і ідзе. Вітаю, спадарства! Гэта «Ласкатухі» – відэа-падкаст, у якім мы размаўляем, абмяркоўваем, ласкочам пра тэмы, якія нас цікавяць і клапоцяць. Мяне завуць Воля, і сёння мы з маёй цудоўнай сувядоўцай «Ласкатух» Людмілай запрасілі двух цудоўных дзяўчын з Сіэтла, Ліду і Лізу, каб паразмаўляць пра жаночыя рэтрыты. Лізу вы, напэўна, ўжо ведаеце з аднаго з выпускаў «Ласкатух» пра дол. Ось тут недзе будзе спасылачка. Каго цікавіць, паглядзіце, таму што Ліза у нас доула з 14-гадовым досведам, яка працавала доулай у Беларусі, прычым адной з першых у Еўропе, зараз працуе ў Амерыцы. Таксама яна сама аўтарка некалькіх падкастаў пра мацярынства і пра жаночую трансфармацыю. Вітаначкі, Ліза, рада цябе ізноў бачыць. Вітаю, вітаю. Уже 15 год у гэтым летам спраўджваю. Не 14, но не важна. Так, ну трэба, значыцца, нам яшчэ над адным падкастам адзначыць гадавіну якім-небудзь. О, так. Так, і таксама Лідія. Лідія майстрыха трансфармацыйных гульняў, а таксама яшчэ майстрыха ганчарства і спецыялістка ў арт-тэрапіі. І мы пазвалі дзяўчын не проста так, таму што ў нас ізноў сетлаўская банда, і Люда цягне нас да нас усіх у сетлаўскі барушняк, а была нагода, таму што дзяўчыны вясною гэтага года правялі жаночы рэтрыт у штаце Вашынгтон, у Сіэтле, у падножжа вулкана. І сёння мы будзем размаўляць, што ж такое жаночы рэтрыт, што было асаблівага ў гэтым, якая была матывацыя і навошта ўвогуле гэтыя рэтрыты жанчынам. І першае маё пытанне будзе да дзяўчын. Як увогуле ўзнікла ідэя стварыць рэтрыт? Я таксама ведаю, што ён называецца «Лабірынт». Што гэтая назва сімвалізуе для вас і ў чым унікальнасць вашага падыходу? Хто першы пачне? Давайте. Давайте я пачну. Я давно хацела зрабіць нейкі рэтрыт, таму што я сама ездзіла па многім рэтрытам жаночым, а таксама была асістэнткай у вялікім такім трансфармацыйным інтэнсіве, які у форме рэтрытаў кожны месяц на выходныя вспомнила, на працягу 10 месяцаў людзі ездзяць і трансфармуюцца. Вось, і мне вельмі было цікава зрабіць нешта такое для рускамоўных ці беларускіх дзяўчын тут у Сіэтле, але ж да нас даехалі дзяўчына з Каліфорніі і з Флорыды. Вось, ну і мне вельмі было цікава зрабіць гэта з Лізай. Потому что я назірала за яе творчасцю, за яе жыццём і працай доўгі час. Вось яна тут у нас зараз, і таму гэта такі быў выпадак вельмі добры. Я магу крыху дадаць наконт чаму так здарылася. Я не збіралася ніякіх рэтрытаў праводзіць, хаця менавіта лабірынт рэтрыт я праводзіла раней у Нью-Йорку і в Флорыдзе, в Майамі, калі прилетела сюды. Я праводзіла лабірынты як доула, калісьці індывідуальна і в групах на Кіпры, калі жыла, да таго яшчэ пераехала ў Штаты. Бок лабірынт это быў заўсёды мой інструмент, ну як заўсёды, вельмі доўгі час быў інструмент, якім я даўно пазнаёмілася, які выкарыстоўваў працы доула для падрыхтоўкі да цяжарнасці, для закрывання родаў пасля. І
Напэўна, Ліда бачыла, што я праводзіла такі лабірынт ў Нью-Йорку, але без начоўкі. Проста ў Нью-Йорке прылятала, і мы цэлы дзень рабілі такі рэтрыт. Вось. Маямі таксама гэта было больш в кантэксце навучання доў. І тут я прыязджаю сюды і нічога не збіраюся рабіць, я стомленая ад пераезду, у мяне кіпа дзяцей, кошка, муж. І Ліда мне кажа: давай рабіць рэтрыт. Я кажу: які рэтрыт? У мяне цяжарныя, якія мяне чакаюць, я не магу, а раптам мне народы трэба сарвацца. Я кажу: я ведаю месца, людзей таксама збярэм, давай рабіць. І вось мы вырашылі ўсё ж такі зрабіць яго разам, і тое, што атрымалася, мне вельмі спадабалася. Дагэтуль мы атрымоўваем водгукі нейкія ад людзей. Это проста неверагодна. А колькі у вас было ўдзельнікаў, удзельніц? Скільки нас было удзельніц? 6. 8 разам з намі, так? Так. Мы 8 таксама разам. хадзілі ў лабірынт Мгм. пасля ўсіх. Мы таксама дзяліліся сваімі гісторыямі. Всё было, па-чэснаму. Так, а чаму такая назва лабірынт? Таму што яна ўжо да гэтага існавала, вы проста як франшызу ўзялі ці што гэта? Гэта не франшыза, гэта тое, чым проста сумясцілі два слова лабірынт і рэтрыт. І я ўжо так праводзіла пад гэтай жа назвай лабірынт і рэтрыт ў Нью-Йорку, як я ўжо казала. Лабірынт, таму што гэта інструмент, якім я карыстаюсь даўным-давно. І гэта не адзін з, а самы, ладно, назовем адзін з самых старых архетыпічных сімвалаў для людзей, які выкарыстоўваліся в ініцыяцыях. І для мужчын, і для жанчын там ёсць розныя лабірынты. Я даволі даўно пагружана в гэту тэму. Ёсць мужчынскія былі лабірынты, і жаночыя лабірынты. Напэўна, шмат хто з вас ведае, што ёсць крыцкі лабірынт, так? Вось адтуль жа мінатаўрскі, шмат казак, гісторый, міфаў вакол лабірынтаў. І ў нас таксама на рэтрыце былі міфы жаночыя, былі казкі, таму вось так. І таму што там у гэтым месцы, дзе мы праводзілі, быў якраз такі лабірынт, які мы праходзілі ножкамі. Зялёны вялікі лабірынт. Вельмі Так, доўгі. Я, дарэчы, была на гэтых выходных на іншай выспе, Оркас Айленд. І там мы па цэнтры горада нейкага гарадку гулялі. И вот стоит церква, какой-то флагшток, и возле флагштока зелененькая травка. Потом я приглядаюсь, а там лабиринт. Я такая вспомнила ваши сторис, которыми вы просто 1,5 месяца подогревали усіх и усіх натхняли, каб ехали з вами на ретрит. И я такая: вау, лабиринт. И малая одна такая моя дочка: мама, можно я пройду? Я такая: да, конечно, иди. Она пошла там ходить, а потом какая-то местная женщина такая, ну не сказать, что дивная, ну такая она вот. Чароўная. Косами, да. Ей бачно, что ей, наверное, ну, может, лет 70, наверное, там, с семейными волосами, или у нее гэтыя косы, у яе такие какие-то з натуральных материалов завушницы, какая-то вот такая легкая одежда. И она что такая: ля-ля-ля, вы откуда, вы что? Короче, смолток такой з нами зрабіла. Я такая: ну все, мы пойдем. Она такая: ну я пойду. Мы отошли трошки в бок, и я гляджу, а она пошла такая и по этому лабиринте такая ходит. Я такая думаю, у них здесь, мабуть, на выспе таксама своя атмосфера. Але цяпер пасля вашых сторис, как это, усюды лабірынты таксама бачацца. Так. Все людзі потым кажуць пра гэта. Аднойчы патрапіўшы на лабірынт рэтрыт, ці проста пазнаёмішся з гэтым інструментам. Пра гэта ёсць кнігі, пра гэта праходзіць. Ёсць сайт, які называецца лабірынт лакатар, і можна ўвесці там свой зіп-коўд ці сваё месца і паглядзець, дзе побач з табой ёсць з чалавекам, які гэта шукае. Ёсць лабірынты, якія ёсць open для паблік, да, а ёсць те, которые закрыты, ёсць в памяшканнях, в церквах. Ось, я ездила в Нью-Йорк, специально пайшла ў царкву, якой самы стары там амерыканскі лабірынт в царкве, там яму больш за 100 з чымсьці, 200-300 год, не памятаю уже. Вось. Прыцей гэта гісторыя, она такая, калі в яе акунуцца, оказывается, там столькі людзей гэта ведаюць, ходзяць з гэтымі лабірынтамі. Вон Ліда была во Францыі, так? Там У швейцарскім лабірынце, які там з 12 стагоддзя, ён такі прыгожы, але мы не трапілі калі ён быў адкрыты, і яго толькі па пятніцам адчыняюць, ну, адкрываюць, убіраюць крэслы, і можна па яму хадзіць. Але вось мы так вачамі прайшлі па яму і вырашылі, што гэта знак, што
трэба туды вярнуцца. Слухайце, ну вось вы ж так не было, што вы там ляжалі, прачнулася, Ліда такая: "О, хачу рэтрыт рабіць". З чагосьці пачыналася ваша спачатку трансфармацыя ваша асабістая. Ці можаце вы якасці распавесці свой досвед, калі ўвогуле ў вашым жыцці быў ваш першы, трансфармацыйны вось такі досвед, з чаго ён пачаўся? Ці быў вось нейкі сітуацыя, момант такі вось клікнула, вось вы ну такое штось, трэба мне гэтым займацца. Вось цікава пачуць вашы асабістыя гісторыі. Ну, слухай, трансфармацый было многа. Ну, роды, напрыклад, да, замуж выйсці, як па-беларуску будзе замуж выйсці? Замуж, так і будзе. О, да ты не задумайся, як кажаш, так і кажаш. Вось, пераезд, эміграцыя гэта таксама трансфармацыя вялікая, так? У мяне іх было некалькі. А потым я пайшла ў тэрапію і потым запісалася на гэты інтэнсіў персанальнай трансфармацыі, у якім потым я была асістэнтам 5 год. І потым у мяне быў развод з маім былым мужам. Вось, і гэта ўсё трансфармацыі, якія мяне натхнялі на тое, што я хачу падтрымліваць людзей у іх трансфармацыях, таму што я хачу быць такім правадніком, тым, хто стаіць і кажа: "Я ведаю, што ты пройдзеш, я ведаю, што ты можаш, я там была, вось зараз я тут". Вось так это атрымалася. Яшчэ я же была ў Лізы на курсе па лабірынту. Яна не толькі праводзіць рэтрыты лабірынт і людзей па лабірынтам, яна яшчэ таксама у яе ёсць курс для людзей, якія хацяць вадзіць людзей у лабірынты. Ну, раскажы ты цяпер. Да, я дадам крыху. Мне падаецца, тут Ліда класна расказала пра трансфармацыі свае жыццёвыя, якія розныя бываюць, а я тады магу расказаць проста крыху пра увагу да рытуала. Што трансфармацыі ва ўсіх адбываюцца, так? Ну, мы все штосьці пражываем сапраўды. Там жэнімся, замуж выходзім, не знаю, пераязджаем, губляем людзей блізкіх. Это таксама трансфармацыя, нараджаем дзяцей. Шмат што з намі адбываецца. Проста дараслеем. Меняется статус нейкі, да, меняем прафесіі, крызісы праходзім. Па сутнасці мы праходзім такія крызісы, так? Пытанне, што сучасныя заходнія традыцыі вельмі мала увагі надаецца рытуалізацыі. Ёсць такая вельмі класная кніжка, она называецца Rituals and How They Work, што это такое, по-моему, ну, Rituals вялікімі словамі. Напісала я гэту кніжку удваіх напісалі. Адна антропалагіня з Амерыкі, Робі Дэвіс Флойд, і сумесна з псіхатэрапеўтам, які яшчэ займаецца нейрапсіхалогіяй. І вось яны там цэлую кніжку тлумачаць, як на наш мозг уплываюць рытуалы. Яны ўплываюць вельмі моцна. Недарма мы там купалі адзначаем, правда же? Таму што это пераход у лета. А потым каляды там все. У людзей заўсёды былі сезонныя ініцыяцыі, там святы, нейкі рытуал. І вакол ініцыяцыі таксама. Для того, каб чалавек адчуў свае перамены ўнутры. Што з ім здарылася, так? І калі казаць, у кожнага проста свае інструменты. У розных традыцыях таксама былі свае інструменты. Я проста пазнаёмілася з лабірынтам, напэўна, дзякуючы таму, што прафесійна так атрымалася, што займалася спавіваннямі жанчын пасля родаў. І вучылася гэтым, і вось пайшла в тэму закрывання родаў. І там даведалася пра лабірынты. Мне спадабаўся гэты проста інструмент, я яго стала выкарыстоўваць паўсюль. Я проста не магу разбачыць яго цяпер. Паўсюль гэтыя лабірынты спіралі. І з рэтрытамі просто людзі реально папрасілі. А на Кіпры пачалося ўсё, калі вяртацца да таго, што там мне людзі расказалі, што ведаеш, тут на Кіпры ёсць каменны лабірынт каля мора. Там самі зрабілі, он просто стаіць, хоча там і ходзіць. Я туды паехала паглядзець, там еще кропка такая, каб знайсці, і стала туды вазіць сваіх цяжарных і хадзіць потым у лабірынце. Неяк вось так атрымалася. Таму гісторый вельмі шмат, а увага да інструмента ці увага да рытуала — это тое, што, напэўна, чым мы говорим абедзве, і Ліда, і я, што гэта хочацца неяк фіксаваць, нейкія падзеі. І бываюць розныя таксама лабірынты. Гэты быў адкрываючы лабірынт. Это важна. Гэта рэтрыт, які мы рабілі, таму што бываюць падзеі, якія мы хочам завяршыць. Ну, умоўна, там мы пераехалі, прайшло
5-10 год, нарэшце я адчуваю сябе ўмоўна ў гэтай краіне, там цалкам уладкаванай, там дзеці ходзяць в школу, не знаю, што карацей, я адчуваю, што это маё месца. Всё, гэта можна адсвяткаваць, а можна дапамагчы гэтаму, да, усвядоміць гэта і адсвяткаваць трошку раней, каб усвядоміць, што тут маё, а што адгараваць. Людзі гаравалі і раней, да, там чаму гараванне, там, калі гублялі блізкіх людзей, было важным этапам. Да? Это таксама рытуалізацыя, каб прайсці нейкі шлях, які ўжо здарыўся. Мы зараз рабілі адкрываючы лабірынт. Это калі яшчэ не здарылася, але ты разумееш, кліча, штосьці павінна адбыцца, штосьці павінна адбыцца, памяняцца для мяне канкрэтна. І чаму мы ў гэты лабірынт, я думаю, зрабілі адкрываючы, потому што абедзве мы, і я, і Ліда, адчувалі, што пара. Вось такі нейкі покліч быў. Вось, што як быццам бы чуеш, што кліча, і калі чуеш, што кліча, рытуал дапамагае потым асэнсоўваць: ага, а я іду ў правільным кірунку? А чаму я туды іду? А што я хочу даведацца пра сябе? Самае галоўнае, то штосьці новае пра сябе даведацца, кім я хочу стаць. Вось. І тут я не ведаю, гатовы мы там пра кожную сваю гісторыю размаўляць, што мы адкрывалі. У меня часам, я ведаю, что у штате Вашингтон здесь, наверное, располагае ўся атмасфера да таго, чтобы рабіць вось такія рэтрыты, потому что шмат лесоў, яны такія ўсе чароўныя, хто там глядзеў сагу «Сумеркі», гэта как раз пра вось гэты край з такімі чароўнымі імшыстымі лясамі. І я ведаю, што здесь ёсць рэтрыты рознага характара, і ў тым ліку ёсць рэтрыты, дзе прапаноўваюць спажывіць, напрыклад, грыбы, і вот таксама ўйсці в нейкі трып. Но грыбы как бы ўжо даказана навукоўцамі аб тым, што яны маюць лекавы эфект. Ну, залежыць усё ад дозы, ад какіх грыбоў і гэтак далей. Як бы кажуць, што там у барацьбе з альцгеймерам і дэмэнцыяй якраз, магчыма, грыбы нас усіх і выратуюць. І вось, как бы, што я думала пра такі рэтрыт, вот, типа, я бы пайшла или нет. І я разумею, што мне страшна. Мне страшна, што ў той момант я не кантралюю сабе, і мне прыйдзе нейкі такі інсайт, который меня спужае. Вот были ли у вас, у кожнай, такія вось моманты на гэтым рэтрыце ці на іншых рэтрытах, которые вы праходзілі пра сабе? І вось як потом всё вот это вот пражыванне? Вось прыйшло нейкая думка, бачанне какое-то, вы яго спужались, не спужались? Вот раскажыце пра нейкі такі досвед. Ну, Или его нету? не, яно заўсёды ёсць. Яно заўсёды ты ідзёш у тое, што ты не ведаеш. Асабліва у адкрываючы лабірынт, так? Але ж я была на другіх рэтрытах, на жаночых там у Еўропе некалькі разоў. І вось гэта мой personal transformational intensive, персанальны інтэнсіў трансфармацыі. Там таксама я не ведала, што будзе. Я прыехала, і пасля першага вікенда, па-першае, усе 3 дні я проста рыдала, не магла астанавіцца, і мне казалася, што гэта бездонны калодзец слёз проста. Ось, а потым яно скончылася, і я змагла дышаць, і там атрымалася, што там ёсць месца, што вось гэтыя ўсе эмоцыі, ўсе пачуцці, гэта якія былі гадамі затканы ў цела, яны так выйшлі. Вось, і там я прыняла рашэнне, што мне трэба развадзіцца, што час настаў. Але да гэтага я нават, я такая прыйшла да псіхатэрапевта і кажу: «Вось у мяне такой муж, мяне любіць, а як мне так сябе змяніць, каб яго палюбіць?» Для мяне развод было табу. Я нават не ўяўляла сабе, што гэта магчыма. І вось першы вікенд, і я разумею, што, больш няма для мяне месца ў гэтым браке. Всё. Таксама вельмі страшна. 2 дзяцей. А як я далей буду?
Але ж, ну, як я казала, я не помню каму, што смелыя — гэта не тыя, хто не баіцца, а гэта той, хто баіцца і ідзе. Вось. Ты ничего не сказала про наш ретрит тут. Ці былі ў нас у людзей інсайты? Плакалі амаль што ўсе, мне падаецца. Ой, не амаль усе плакалі, Мы мы амаль усе таксама. плакалі. Мы таксама, это дакладна. Ну, просто калі распавядаеш сваю гісторыю ў бяспечнай прасторы, і разумееш, што это бяспечная прастора не проста таму, што табе сказалі тут бяспечна, а таму што ты бачыш, як людзі ставяцца адзін да аднаго. І на першы вечар мы проста размаўлялі, казка была, то бок мы там разам все жылі в адным доме, мы гатавалі разам ежу разам. Ну, мы з Лідай гатавалі, таму што все астатнія хацелі адпачыць. Аказалася, мы думалі, што будзем гатаваць все разам. Мы гатавалі ўдваіх мы. Вось як вы гэта рабілі? Я зараз такая думаю, і рэтрыт правялі, і ежы кіпу нагатавалі. А ежы было столькі, што Вельмі ўсе смачна. Мы так казалі, смачна ўсіх кармілі. ну, Была просто смакота, так. І проста калі гэта адбываецца, калі цябе кормяць смачнай ежай, муж мой спёк тады кіпа хлеба, мы прывезлі хлеба цэлы кошык, я зрабіла тварагу, Ліда там нейкі суп гэты з рыбай зрабіла неверагодны, пірог шпінатны спеклі, гароднін там крыці, было столькі смачнай ежы неверагоднай. Мы всё гатавалі разам, я ж кажу, і спалі разам в адным доме. І людзі прычым мы спалі адчуваюць. ў адным пакоі. Хаця Ну, так, і мы з табой у адным ложку ну, спалі. і вялікі, і, ну, такія з этими, са шторкамі міні-пакойчыкі, але яны ўсе ў адным Так, пакоі. папарна спалі. То бок мы вельмі блізка адна да адной былі, і там хочаш не хочаш, все адно, калі так бытаво блізка, пачынаеш разумець, давяраеш ты не давяраеш, потому што цела не падмане. І потым такі на другі дзень мы пачалі вось уже гісторыі і прыватныя гісторыі свае асабістыя распавядаць. Всё, і людзі там, канешне, і самі ўсё парасказвалі, і плакалі. Інсайты яны бываюць, і для гэтага ёсць вядучыя, якія ўмеюць трошечку назіраць за аўдыторыяй, так, і даваць апоры. І мы без апор нікога не адпускаем, ёсць правілы кола і рэтрытаў, мы іх таксама за імі сочым і так апор даем. Такія інсайты, каб настолькі вынесла, у нас, мне падаецца, нікога не было. Мы вельмі всё беражліва. Но в цэлым навошта тады гэта вся гісторыя, калі не будзе ніводнага інсайта? Наш, карацей, рэтрыт не пра тое, каб прыйсці і проста там ёгай пазаймацца. Гэта нічога кепскага ў гэтым няма. Но гэта не так. І мы адразу ўсіх папярэдзім, што хтосьці прыйшоў, там вы для чаго прыйшлі? Они такие: ой, ну просто отдохнуть, потому что дети, муж, там все такое. Мы такие: здрасте. Ну, конечно, отдыхайте, но мы не дадим вам просто отдохнуть. Вось, карацей, лабірынты паклікалі, то ўсё, значыцца, пачнецца нейкая гісторыя. Яна ўжо пачалася, верагодней за ўсё, шмат каго, хто ўжо туды прыехаў, калі гэта паклікала. Ну, я не ведаю, ці адказалі мне на пытанне. А ты вось можаш пра нейкі больш тэхнічны бок распавесці? Ты ўжо пачала, що вы там елі, як вы спалі, а вось людзі, хтосьці ўключыць, і ён увогуле упершыню ў жыцці чуе пра гэтыя рэтрыты. Напрыклад, я ніколі не была на іх, і мой досвед Прыязджай. з Instagram рылсаў, я б з задавальненнем прыехала, як толькі атрываецца, так адразу, тым больш у сказачныя сумеркі, там, як у фільме «Сумеркі», гэты Сіэтл. Але вось мой досвед з нейкіх рылзаў, адзін рылс я бачыла, рэкламуюць мужчынскі рэтрыт, у якім мужыкі адны збіраюцца і там паўголыя, як ўсё, што робяць, гэта мацуюць там свае цягліцы, бегаюць і штосьці там, як у арміі. Вось это ў іх уяўленне мужчынскі рэтрыт. Яшчэ добра, што я ні гэтым не абмежавалася, я яшчэ паслухала адзін падкаст са стваральнікам рэтрыта, ён якраз з Мічыгана, дзе я, які робіць для татаў і сыноў, вось калі якія там у іх не здарыліся стасункі, яны выраслі дарослыя, і як ім ізноў гэтыя стасункі адбудаваць, іх вязуць у такі рэтрыт, яны размаўляюць, і там, як кажуць, плачуць і адбудоўваюць усё гэта. А вось жаночы, можна тэхнічна, вось што вы кожны дзень рабілі? Вось што гэта такое ўвогуле рэтрыт? Акрамя таго, што вы жывеце ў адным памяшканні, дзеліцеся гісторыямі. Гэта нейкая ёга, гэта нейкі арт, там можна вось падрабязней тэхнічных бакоў, каб людзі, якія ніколі не чулі, не былі, паслухалі, зразумелі, як гэта выглядае. Ну, у нас была праграма, мы для сябе напісалі праграму, што калі мы робім, так. Там было вельмі смешна, таму што мы сказалі дзяўчынам у пятніцу ўвечары, што гатуйцеся уранку, зранку, будзем па-палеску.
У раніцу будзем рабіць ёгу, встаём у 7 о 7 гадзіне. Вось, мы з Лізай там увечары размаўлялі ў ложку, і яна паставіла свой, будзільнік. Я сказала: "Я тады свой ставіць". Все Што? про меня зараз расскажет. Я кажу: "Я тады свой ставіць не буду, ну і спім". Спім, а там такі ложик, ён так падвешаны, і ён качае так добренька. Кожны раз, калі хто паварачваецца, то так всё качае. Ось, і у раніцу я чую, нейкая птушка, можа, ў лесе, птушка так вось ш арэ, як качка нейкая. Я так думаю, калі ўжо гэта качка заткнецца. І так нейкі час праходзе, і яна ўсё арэ і арэ. Я такая: "Лиза, что это?" И Лиза кажа: "Это мой будильник". Это уже 8 гадзіна. Мы падарваліся, дзяўчыны, ужо паелі, паснедалі. Мы такі: "Ну што, гатовы на ёгу?" З поўнымі жыватамі. Они кажуць: Мне даже крыху соромно, что мы их запросили на ретрит, мы так долго размаўлялі ночью. У нас программа пропісаная пагадзінна, а не хвіліны просто адпачынку. І мой гэты будильник. А там сапраўды крячка такая кря-кря-кря. Дзеці мне поставили. Короче, и мы проспали. Ну нічога, мы просто посунули все на гадзіну пазней, а мы проспали. Так. Пачыналася у нас з йогі ранішняй. Хаця вось я уже крыху рассказывала, что у нас вечером першага дня было такое кола, дзе мы сидзелі каля коміна. Гэта быў вялікі дом. На першым паверсе там кухня, прыбіральні, драўляная такая хата і вялікая прастора, дзе мы сидзелі, дзе праводзілі сам рэтріт. А наверсе спальні былі. І вось там вось вечар мы збіраліся, рабілі такое кола, тлумачылі, як гэта ўсё будзе праходзіць, чаго чакаць, якія правілы бяспекі ёсць. І вось потым гэта в першы дзень я чытала Інаму, так? У першы дзень ты чытала Я не казку, забыла. Так. таксама, мы закрылі дзверы, захлопнулі дзверы. На першы Да-да-да. дзень таксама. На Это другі был супер веселый ретрит. А ўжо позна, ўжо так, ноч амаль, што там, нам 10 гадзін было, ці што, мы ўжо так спаць гатовіліся пасля сказкі. І я пабегла, патэлефанавала, у сервіс, але там нікога няма на, как бы, там самым, уладальніца гэтага, рэтрыт-цэнтру была, на вакацыях. Яе не было, і таму што яна там жыве, а все астатнія прыходзяць. Нікаго няма, ну і што рабіць? Мы падсаджвалі Лізу, каб яна там перапрыгвала праз, не ведаю нават, Балясіны такія. Ну там просто адкрыты другі паверх, карацей, у нас дзверы захлопнуліся на другі паверх паміж першым і другім. І мы не маглі пайсці спаць просто, пакуль я чытала казку. Вось прыйшлося мне лезці, просто падсаджваць жанчыны. Это просто неверагодныя каманды, сур'ёзна. Такі: "Так, зараз падсунем сюды канапу, рукі паставілі, вось так замочкам. Раз, два, тры, хто ў нас тут самы маленькі? Ліза, ідзі сюды. Ліза, падскоквай, шых-шых-шых, залезла, карацей, адчынілі тыя дзверы. Вось, было весела, і леглі спаць. На другі дзень уже быў такі канкрэтна рэтрытавы, вернемся да сур'ёзнага. Вось, і у нас в праграме там было, я уже нічога не памятаю, это уже было 3 месяца таму. У нас было гліна, мы лепілі лабірынты. Спачатку мы расказалі ім, што гэта такое, што як пра самі лабірынты, пра адчыняючыя лабірынты, што гэта і як гэта ўсё будзе праходзіць, а потым мы лепілі лабірынт, які зараз, ужо ўсе яны абажаны. Вось гэта Лізін. І Гэта яго я лепіла сама. Да, і ў яго можна так вось пальчыкам праходзіць і успамінаць, калі цяжка, калі нешта вось нужна падумаць, такая медытацыя. А гэта было 2 дні? А колькі ўвогуле па часе рэтрыты праходзяць? Розныя, хто выберэ? Бывае Людзі рознае. па-рознаму. Да, у нас было 3 дні, у пятніцу заезд, у нядзелю у абед мы выязджалі. Але, можна і дольш.
там 2 можна ночі у нас було. вот так. Причым там апцыянальна так было. Мы прапанавалі, напрыклад, всім удзельніцам лабірынта, і асабліва тых, хто прыязджалі з іншых штатаў, што мы можам іх звадзіць на хайк. І мы сустрэліся з тымі, хто хацелі, раней крыху на некалькі гадзін і схадзілі з імі на хайк. Абсалютна мокры дождж, ніякага рэйніра не бачна не было, калі вядома. Снег, мы все прамоклі да майткоў, просто хтосьці там басанож ехаў, потым і на педалі ціснуў, каб даехаць, таму што всё было мокрае. Вось мы схадзілі на хайк з тымі, хто хацеў. Потым прыехалі туды, быў вечар, а наступны дзень это канкрэтна ўжо дзень рэтрыта, калі вось мы распавядалі, што это такое, распавядалі гісторыі, было кола гісторый. Потым мы адпачывалі, потому што все плакалі ад гэтых гісторый, і мы пайшлі лепіць гэты гліняныя лабірынты, і Ліда нам правяла гэты мастер-клас, так што ва ўсіх атрымаліся яны, і потым вось яна рабіла глазур рознага колеру, хто якого колеру хацеў. Вось, і мы абедалі разам. Пасля абеду мы зноў садзіліся ў кола, рабілі практыкі, рыхтавалі, разбіралі апоры, тое, што называецца, да? Окей, лабірынт это одно, это не тое, што мы приехалі і забылі пасля. Это тое, што потым в жыццё нясеш. То есть ты пра сябе штосьці даведваешся, як ты ў жыцці потым гэта будзеш праяўляць. Вось, і мы пра гэта размаўлялі. Это цяжка перадаць, напэўна, словамі. Это реально трэба бываць там, размаўляць пра это, чуць чужыя гісторыі. А потым уже вечарам мы хадзілі канкрэтна па лабірынту ногами. Причем у нас была ритуальность, у нас были кулончики, якія Ліда принесла. Мы отправляли кожную в лабіринт і казали словы нейкія, напутствы. А потым жанчына выходзіла, і мы таксама абдымалі. І наступнае у нас заняло дзесьці такі 2 гадзіны, каб всіх адправіць в лабіринт. 2 гадзіны, каб кожная Мы з не нас схадзіла. поспели Мы сходить. не паспелі, мы раніцу пайшлі Это в лабіринт. Так, і ўвечары яшчэ быў час для некаторых, хто хацеў пайсці в хот-таб, там хот-табы на вуліцы, і пад дожджыкам просто ляжыш такой бочцы, было супер кайфова. І хто хацеў, зноў жа апцыянальна, мы там зрабілі пасля танцы, хтосьці пайшоў спаць, а мы зрабілі танцы абсалютна freedom dance, і танчылі хто як мог, леглі спаць, а раніцай зноў у нас была йога. Раніцай мы зрабілі яшчэ раз йогу, так, мы зрабілі йогу. Паснедалі, а потым паразмаўлялі, яшчэ зачынілі круг. Так, у нас было такое закрыть это все и разъехаться по Да, домах. и Но мы мы еще вели... Мы всех отправили и сами пошли в лабиринт. И постояли одна для одной. Почекали, так, на выходе этого лабиринта. Плюс мы еще телеграм-чат вели, то бок у нас была координация просто телеграм-чат, и пасля лабиринта мы так само обещали всем, и там дагэтуль хтосьці бывае час піша, што калі які пытанні ёсць, калі штось хочацца абмеркаваць. Таму што па сутнасці мы размаўлялі пра шлях гераіні. І не всім гэта канцэпцыя вядома, і бывае трэба было б нагадаць камусьці, што гэта азначае. І потым людзі дзяліліся: "А ў мяне ў жыцці такое пачалося, а ў мяне такое пачалося". І такі: "О, я і не думала, што вы там все лабіринты". Вось, і пачалі хтосьці развадзіцца, хтосьці раз'язджацца, хтосьці жаніцца, хтосьці дзяцей нараджаць. Вы такія: "О, вот это да". Пила и одна дзяўчына, так? Слушайте, у меня ассоциируется, я вот стала думать, типа, ретрит, вот какая у меня ассоциация с гэтым сполучением, с гэтым словом, что и как бы гэта сполучение, это слово взято с ангельской мовы, treat, это получается лековать, а ретрит это перелековать как будто. У меня связано ретрит, это вот когда, не знаю, ну вот, может, лет 10 назад, вот это вот Бали, вот это вот вся богема, вот это вот на ретрит, на Бали. І это что-то, вось, як ужо зараз нейкая тэма з курсамі, што я взяла чарговы курс или прохожу чарговы марафон, і вот ретрит быццам бы запэцканы ў нейкую такую вот ну, не бруд, но вот что-то, нешта такое. Як вы лічыце, каму варта гэта праходить? Як вот, если человек трапил на ретрит или хочет попасть на ретрит, и вот выбирают, куда ему пойти, якія вось звоночки, что нет, туды не надо, а какие маркеры, что вось дакладна гэта вот тебе туды трэба? Можно я першае скажу про тое, што ретрит гэта не ад слова treat, как Лекаваць, ретрит, как типа адыходзіць кудысьці, уязджаць ад жизни, ад жыцця вось такога паўсяднеўнага. Нейкі такой вось ад'езд кудысьці, у лес, напрыклад.
Гэта вось ад гэтага слова. Быць у рэтрыце маецца на ўвазе дзесьці, ну, далёка, не тут. Рэтрыт можа быць нават вось дома, так, але ты не займаешся сваімі, паўсяднеўнымі, справамі. Ладзя, мне падаецца, тут можна пагуляцца, нават калі яно не так. Мне падабаецца гісторыя з retreat, которая не абавязкова пра лекаваць, а treat как ставіцца да кагосьці, да, адносіцца, да. We were treated this way, да. Напрыклад, да мяне ставіліся там I was treated this way. Да мяне ставіліся такім-то чынам у дзяцінстве там ці ў жыцці. А тут у гэтым месцы да мяне могуць паставіцца інакш. Нават калі я праяўлюся нейкім чынам, якім я сама сабе не падабаюся. І тады я адчую, як это, калі retreat, да, да цябе ставіцца інакш. Так якое там пытанне было? Мы просто пайшлі ад рэтрыта. А, пытанне было, якія маркеры ёсць, можа ёсць, а можа нет, не знаю, маркеры ў рэтрыта. Вот человек такой, вот я хочу куда-то съездить, паспрабаваць. Ці ёсць какие-то, вот он читае пісанне, не знаю, глядзіць рилсікі, і вось тут маркер, типа, хороший ретрит, вот тут вот бачно какой-то звоночек, туды не иди. Вот как выбрать ретрит? І яшчэ это было пытанне, хто мэтавая аўдыторыя, ці патрэбна это любому чалавеку, ці ёсць вось канкрэтнае апісанне, там чалавек выгарэў, там хто мэтавая аўдыторыя гэтых ретритаў? Могу я пачаць. Мне ёсць што сказаць. Ліда, можа, ты дадаш потым. Рэтрытаў сапраўды вялізная колькасць. У мяне ёсць стропкі гледжання там чалавек, які працуе в дапамагаючай прафесіі, званочкі, на якія б я сказала, што вось гэта асцярожна. Ну, асабліва, калі людзі не маюць ліцэнзіі там з псіхадэлікамі працаваць, а там прапаноўваюць аяўаску якой-небудзь, так, я не ведаю, ці грыбочкі. Вось в жыцці б не пайшла, калі ў чалавека няма там ліцэнзіі гэтым працаваць. Гэта як прыклад. Я не ведаю, ці ёсць такое, што людзі самаробна там штосьці робяць і прапаноўваюць як супер-пупер расфармуючую гісторыю. Ці там, калі ёсць абяцанкі, што вы станеце зусім іншымі людзьмі, сябе не пазнаеце за 2 дні, просто вернеце і людзі вакольна вас не пазнаюць, і грошы у вас будуць мільёны, і дзяцей 10 000 народзіце, і мужыкі будуць падаць просто штабелямі. Ну вось калі карацей што-небудзь такое абяцаюць, я таксама на такое не паехала. Але можа Ліда больш раскажа пра правілы там засцярогі і беражлівасці з самой сабой, таму што ў Ліды вельмі шмат вопыту там трансфармацыйных вось гэтых асіставання там групах. А я скажу другое наконт ретритаў. Ну нават калі гэта мне падаваўся б дзіўным заклікам нейкі ретрит і анонс, калі оно кліча, не таму што уау, там прыгожыя карцінкі, не там о, моя сяброўка туды паехала, а потому што кліча, вось нешта ўнутры адгукаецца, падаецца, што ёсць нейкія бар'еры нават, там ці грошай не хапае, ці час незручны, ці што. Ну вот прям не забываецца эта інфармацыя, прям вяртаешся да гэтага паста, да гэтых там сторыс, ці да гэтага чалавека, ці людзей, якія пра гэта посць. Штосьці кліча. Гэта я бы звярнула на гэта увагу, калі гэта кліча. Ну, я калі абіраю сабе куды ехаць, я гляджу на вядучых, на энергетыку, іду на энергетыку людзей больш за ўсё. Я згодна. А ці ўсім гэта патрэбна? Я думаю, што не. Таму што калі бы это было ўсім патрэбна, все б хадзілі бы на рэтрыты, ездзілі. Ну не все ездзяць на рэтрыты, значит, не патрэбна. Вось, я не знаю, Оля ні разу не была, можа, і не патрэбна. Не як знаю, такі люди жылі? Ну вот, падаецца ж, не было ніякіх рэтрытаў. Слухай, рэтрытаў не было, былі традыцыі. Калі людзі раней жылі ў нейкай кам'юніці, у іх былі традыцыі, там, я не знаю, да нават беларускай, давайте возьмем кам'юніці, так, суполкі, вясковыя і агульнабеларускія цяжкі вясковыя. Я ўзгадваю сваю бабулю якую-нибудь. То іх же постоянно былі там, ёсць, па-першае, сезонныя гісторыі, якія надзначалі там святы, а па-другое, хтосьці нарадзіўся, ўсё, ну лазню робім, ну ўсё, трэба ж гэтую жанчыну там умасліць, штосьці венікамі пабіць, гэтага дзіцёнка трэба там, я не знаю, вадой святой акрапіць, там уже намешана было і язычніцтва, і хрысціянства, і все адно, але традыцыя, рытуал заставаўся. То есть бабкі збіраліся, спявалі там, шапталі. Вось вы ўзгадваеце гэта все? Я ўзгадваю. Маёй бабулі, ну, она шаптука была мясцовая, у яе там сшытачак такі быў, клетачку, она там пісала что-то сабе, збірала там нейкія рэцэпцікі, а вось гэтай травы трэба сабраць, таму што калі раптам што здарыцца, вот гэтая трава трэба сюды, а калі ажэніцца, то вот эту травку мы заварим, а калі памрэ хто, то вот эту травку мы заварим. Разумееш?
Вось, і я думаю, мне цікава заўсёды было, гэта трава працуе ці таму, што чалавек столькі ўкладае сваёй энергіі, каб сабраць гэту траву, арганізаваць гэта. Я не ведаю, я думаю, што і тое, і другое. Былі заўсёды традыцыі і рытуалы, заўсёды. Ва Так ты ўсіх супалках, куды ні про паглядзі. рэлігій, типа переасмыслення адносінаў к табе, а ты кажаш пра традыцыю і рытуал. А я вось не могу Гэта понять, замяшчэнне. как бы Гэта сучаснае замяшчэнне, таму што мы згубілі традыцыі. Былі б у нас традыцыі, не патрэбны былі б нам рэтрыты. Былі б у нас Слухай, бабкі і мамкі, якія ходзяць у роды, не патрэбны былі б доўгы. на ретриты у тебя там инсайты вскрываются. Ну, ты ж коли ритуал какой-то делаешь или традицию, у тебя же там не Так. вскрываются такие Там инсайты. Яшчэ як, яшчэ як, яшчэ як. Калі свадьба была, як нявесту там амаль што харанілі, а потым яна ажывала, гэта ўсё таксама і ўсе гэтыя эмоцыі, все гэтыя пачуцці выходзілі, яна рыдала на сваёй свадьбе. Ну, казалось бы, там гэта такое добрая трансфармацыя, але ж чалавек рыдае, і мама рыдае яе. Маё ўяўленне, ты з'ездзіў на рэтрыт, ты атрымаў ці нейкі інсайт, ці аблягчэнне, ці нейкую, калі гэта адчыняючы ў штосьці, ты там адчынілася ў жыцці. Ну, мая бабуля таксама была шаптуха, і яна соблюдалася традыцыя, яна была вельмі няшчасная па жыцці жанчына, таму што у яе там гэты муж алкаш, гэтыя дзеці там штосьці, гэтая праца, і ну вось гэтай традыцыі ніякага таго, з чаго мы чакаем ад рэтрыта, аблягчэння не прыносіла. Пачай сказаць, не думаеш, ты пачнеш, а то я зараз могу такую тыраду выдаць пра шчасце і пра чаканне радасці ад рэтрытаў. Вось гэта я хацела сказаць, што у нас зараз чаканні такія, што ўсё павінна быць лёгенька, і мы павінны быць усе такія шчаслівыя і радасныя. Але ж, ну, без вось гэтых цяжкіх часоў, без нейкай працы над сабой і над сваім жыццём, ну, нельга бачыць, калі няма кантраста, то ты не бачыш, насколькі добра, калі ты шчасліва, наколькі гэта яскрава. Ты не станеш іншай без цяжкасцяў. Мы становімся іншымі толькі праходзячы праз цяжкасці, не замятаючы пад дыванок, а толькі праходзячы, пражываючы гэта ўсё. І можна это перапражыць там на рэтрытах. Рэтрытах задача не для того, каб зрабіць сам шчаслівы. Калі, ну, не, ёсць такія рэтрыты. Чамусь таму і мы лічым, о, нейкі зацёртае слова стала рэтрыт, на Балі паехаць, там, паляжаць на пясочку. Ну, можна адпачынак, навошта тады рэтрытам это называць? Хаця не, чаму? Ну, можна. Это я ўжо так здзекуюся. Можна адпачыць. Ну, калі мы кажам пра трансфармацыйныя рэтрыты гісторыі, так, то гэта абавязкова будзе пра, каб нешта асэнсаваць пра сябе, пра сваё жыццё, каб штосьці новае пра сябе даведацца, і там не будзе ружовых поняў, я не знаю, матылёчкаў, гэта таксама будзе. Але будзе і балюша, будуць слёзы. Это як не ведаю. У нас ёсць такая у культуры заходняй зараз вельмі шмат пра бейсбол. Давайте, можна я без болю, а можна я без гэта, а можна я без толькі шчасця і радасць. Хто сказаў, што шчасце это асноўная ідэя? Я разумею, што шмат хто пасля гэтага выключыць падкаст, скажа: да ну нахрен, і так шмат няшчасця гора ў жыцці. Можна націснуць гэтую кнопку off, да, і спыніць гэта ўсё. Я разумею. Але калі мы з Лідай размаўлялі з жанчынамі, таксама на рэтрыт, мы вельмі шмат пра гэта казалі, пра паўнату жыцця, пра ўсе эмоцыі, якія ёсць. Толькі дзякуючы паўнаце і гору, і шчасцю, і болю, калі мы гэта прымаем сабе, дазваляем сабе гэта пражываць, не закрываючы, там, тут мне больш пойду парадуюся, не дапаможа гэта гора пражыць. Вось, не дапаможа гэта боль перапражыць. І мы тады, ну, карацей, гэта не адмяняе і танцы, і слёзы. І тое, і другое. Ну, А не толькі там. нават калі тебе балюча, калі тебе больно і страшна, можна танцаваць. Слухай, а Гэта што самыя жывыя танцы. менавіта гэты эфект? Тому што, ну, вось мы можам таксама, мы ў ласкатухах размаўляем, але ж ніхто не плача і не там, ну, хаця мы таксама ёсць асабістыя гісторыі расказваем. Што менавіта ў рэтрыце выклікае вось гэты эфект трансфармацыі? Што яго пачынае? Што людзі там плачуць, пачынаюць думаць пра нешта? О, может, это, знаешь, типа, все, что было в Вегасе, застаецца в Вегасе, а тут правила ретрита. Что было на ретрите, то застаецца на ретрите. Так, гэта вось safe space, да, бяспека, якую арганізоўваюць ведучыя, і мы агаворваем правілы рэтрыта ў першы дзень. Вось, і гэта таксама адкрытасць саміх ведучых. Гэта тое, што мы создаем такі кантэйнер, дзе мы можам адкрыцца.
Что-то яшчэ хацела і забыла. Ліза, прадолжы. Ну, мы можем, в принципе, гэтыя правілы і расказаць тут. Это ніяк не сакрэт, ну, нашы правілы. У нас не было 3 правілы, і калі штосьці забуду, ты скажы. Першае правіло то, што так, все, што было в Вегасе, застаецца ў Вегасе. Ніхто нічога не выносіць, такі, а што, зусім нічога нельга расказаць? Можна расказаць свае эмоцыі, нельга расказваць факты пра чужыя гісторыі. Ну, можна расказаць свае эмоцыі. Я сябе адчувала так-то і так-то, я там спужалася, я там здзівілася, яшчэ штосьці, але нельга чужыя гісторыі. І другое правило гэта не асуджаць. Мы даем практыку, а як не асуджаць. Мы прям на месцы, ёсць такія цудоўныя практыкі. Мы рабілі практыку 5 вышэй і вучылі, як гэта, давалі прыкладныя. Калі ты чуеш нейкую гісторыю, которая ця триггерит, як пры гэтым не асабліва, калі, я не знаю, хто-небудзь расказвае, а з табой так абыходзіліся, табе было балюча. І цяпер ты бачыш побач з сабой чалавека, які так абыходзіцца з кімсьці. Гэта триггерная гісторыя вельмі, і нам як ведучым трэба ўмець з гэтымі гісторыямі быць, таму што трэба, каб тыя жанчыны в канцы абняліся і сапраўды не пажадалі адзін аднаму нічога кепска. Вось. То бок правіла не асуджаць, это не проста сказаць не асуджайце, это навучыць, як не асуджаць. І трэцяе правіла лёгкага сэрца. Калі штосьці ў кагосьці здарылася, абавязкова ці то прынесці в групу, ці то падысці да вядучых, і мы з гэтым будзем разбірацца. І ў нас бывалі сітуацыі на рэтрыце таксама, калі 2 жанчыны зарубіліся за одну штуку. Вось, мы не можам расказваць, конечно. Это было просто падчас вячэры. І прыйшлося сидзець спачатку назіраць, а потым вмяшацца Так. і фасіліціраваць сітуацыю, каб мы маглі працягваць рэтрыт. Вось. Каб не было Гэта гэтага рознасць эмоцый. Так. знівеліраваць, таму што мы все вельмі розныя, но пры гэтым як мы можам застацца мяккімі сэрцамі адна да адной. І вось калі гэты вопыт не проста паразмаўляць, не проста кніжку пачытаць, ну, ласкатухі тут так не працуе са слязьмі, таму што публічная гісторыя, невядома хто пагледзіць. Вось. А там ты ведаеш, вось яны людзі, якія бачаць, чуюць, вось так з намі абыходзіцца ретреat, да? І са мной, і з ёй, і нават нягледзячы на тое, што мы розныя, значыць, тут сапраўды бяспечна. І вось там здараецца самае такое шчырае, самае слезлівае, самае прыгожае. А яшчэ там ёсць дынаміка групы. Ну, вось калі ты чуеш гісторыі іншых, і ты спачуваеш гэтым жанчынам таксама, ты дзесьці бачыш сябе у іх гісторыях, ты бачыш, як яны рэагуюць на тваю гісторыю. Вось гэта таксама создае вось гэты бяспечны кантэйнер. Не можам вас не адпусціць без апошняга пытання, якія вашыя планы на будучыню? Ці будзеце вы працягваць рабіць рэтрыты? Якія гэта будуць рэтрыты? Ці будзеце вы пашыраць геаграфію? Можа, вон, як Люда казала, паедзеце на Балі вучыць дыхаць маткай? Распавядзіце пра свае планы, дзяўчыны. А я вось буду вучыць рабіць маткі і ў іх дыхаць. Да, з гліны. Гліняныя, а карынны? І у канвы саламяную. Ну, это вельмі эфектна. Ліда такая замаўчала. Мы думаем, я думаю, што самая вялікая складанасць, мы б ужо зрабілі бы зараз, думалі пра тое, каб рабіць 4 разы на год вакол вось зімняга летняга сонцастаяння і раўнадзенства дзён гэтых. Мы ж пачалі ў вясенні дзень раўнадзенства, гэта быў якраз гэты рэтрыт лабірынт наш. Але со мной мала што можна зрабіць, я чалавек ненадзейны, таму што я доўла, я ніколі не ведаю, ці паеду я на купалі, ці пабягу я на забег, я ніколі нічога не ведаю. Таму мне вельмі цяжка планаваць. Нават гэты рэтрыт, шчыра кажучы, было цяжка планаваць, я пастаянна хвалявалася, што там адна была жанчына, якая вось павінна была нарадзіць. Але ніхто не нарадзіў. Ніхто не нарадзіў гэты менавіта дні, але я хвалявалася, мы паехалі нават на розных машынах, таму што калі што, я думала, сарвуся ноччу, паеду на роды. Вось, таму чэрвень зараз у мяне такі вельмі забіты будзе ў канцы, таму я не хачу нікого падвесці, не будзе. Але мы думаем пра верасень, можа, спачатку раз на паўгады тут. Вось, пра выязныя не ведаю. Таксама мы думалі пра Флоріду, так, і нас склікалі ва Флоріду, каб рабіць там рэтрыт. І мы думалі, можа быць, не прям лабірынты, можа быць, 2 разы на год, адзін адкрываючы, другі закрываючы, а в цэлым мы больш думалі пра такі жаночы шабаш.
Не все ж трансфармацыямі, все. Ну, просто можна галаву зламаць і сэрца сабе гэтымі трансфармацыямі. Можна проста патанчыць. Ну, не проста, конечно, всё адно там будзе непроста. Схадзіць у лазню, голымі пабегаць, што мы яшчэ можам парабіць. Вось, карацей, Покупаться. Мы з пакупаць. Людай запісваемся. Голымі пабегаць? Ну так, мы голыя сядзелі ў гэтым хот-табе. Вось, хаця там типа трэба купальніка. Карацей, вось, адчуць сябе жывой, без всялякіх роляў, без масак і проста нейкія целесныя практыкі, вось рукамі ілі да нас, і мастацтва можа там, і гліна, і всё вось гэта. Проста адчуць, а хто я, калі я не мама, а хто я, калі я не прафесіянал, а хто я? Вось задацца гэтым пытаннем і паспрабаваць гэта знайсці, калі ты стаіш голымі нагамі на зямлі, калі ты слухаеш нейкія чужыя гісторыі, калі ты, я не знаю, фатаграфуешься в папараці, калі ты ходзіш па лабірынту ці не ходзіш, калі ты танчыш так, што не думаеш, як на цябе глядзяць, а просто вось таму, што цела так рухаецца. Всё. І всё. І адпачываеш. Вяртаешся дадому і потым скажаш: «Мама, дзе ты была? Не рабіла вам хорошо, маму. Лепш вам не ведаць, дзе я была». Вось. Ну, слухайце, сябры, вось хто паглядзіць нас уже, дарэчы, ласкатух некаторыя запрашаюць да сябе, кажуць: «Прыязджайце, ласкатухі, будзем рабіць завочнік». Так вось, давайце рабіць калабу. Запрашайце дзяўчын з іх рэтрытам, нас ласкатух. Вось, запрашайце нас у госці, мы будзем рабіць рэтрыт слэш ласкатухі, і што заўгодна, і будзем і танчыць, і спяваць, і ляпіць. И записывать, подкасты или як так? Не, гэта будзе ўсё, што было на дзявочніку, застанецца на дзявочніку ў Лас-Вегасе. Окей. Так, Ну, давайте гэта ўжо офлайн. Вось, таму Дзе сябры, першы? да, Ну, калі я цікава, галасую выключна за тое, чтоб все ехалі да нас, гэтыя чароўныя леса, гэтыя акіяны нашы. горы. Вот. Тут будзем Горы. вчыцца. але мы не супраць, калі вы нам квіткі аплоціце кудысьці яшчэ. Запросіце нас. Мы Ну, спачатку нам трэба тады заработаць яшчэ. О, дарэчы, давайте як гэты, да, будзем з воляй как сапраўдныя блогеры такія. Ну што, вы заработалі на гэтым чымсьці? Сколькі тысяч даляраў паклалі сабе ў кішэні пасля рэтрыту? Выкладвайце ўсе карты на стол. Раскажы, ты ж у нас пра Ну, грошы. Я вось, нічога не ўмею. вось, выйшлі. Не, мы выйшлі ў плюс, вядома. Не, мы вышли, нават у нас мінімум было 5 чалавек, каб выйсці. 4. 4, так, а у нас было 6. І пасля аплаты рэтрыт-цэнтра і ежы, і гліны, і обжыга, у нас атрымалася, што мы па 1500 ў карман палажылі. Не, чуть меньш. Это было 1,5, тому что у меня там был долг. Ну, там где-то 1200 или 300. Карацей, не тыя грошы, на якія Кожная можна... кішэню. М? Ну, кожная по 1200 или у одну? Не, кожная по 1200. Але вы, каб сябры разумелі, не проста Ліда з Лізай прыехалі, паклалі грошы, паехалі. Гэта ж было вельмі шмат працы, падрыхтоўкі, і невядома, колькі гадзін яны патрацілі на гэты рэтрыт. Это вы так склалі ў плюс. Насамрэч, там яшчэ не даплачана вам было. Некалькі разоў на тыдзень, каб працаваць над праграмай, над прамоушанам, і як мы будзем зазываць, і што мы будзем рабіць. Мы исследовали міфы, мы рабілі многа чаго. Ну і гэта не толькі для падгатоўка, колькі было праведзена працы да таго, кожная з нас. Ну Ну да, і да. ці ж кніжкі, якія мы чыталі, і розныя там, я не знаю, всё ж, чаму вы вучыліся, і свая асабістая тэрапія ў кожнай з нас. То бок это шмат і грошай, і часу для того, каб умець гэтай групы трымаць, умець гэты правілы трымаць, умець фасілітаваць. Это таксама такі навык, так. І таму гэта, калі не знаю, каму падасца 1200, это шмат, мне падалося, это просто, ну ладно, на семкі, да. Вось, умоўна, для першага рэтрыту сойдзе. Вось, конечно, хацелася больш, просто хацелася больш удзельніць, там цалкам можна было 10-12 чалавек. І тады гэта было больш прыстойна, ў тым сэнсе, што мне тады, ну, не шкада было б народы адправіць бы каб дол. Тады б яшчэ нам трэба было на адзін больш дзень браць часу, таму што сам лабірынт вельмі доўгі,
Мгм. І калі б было 10 чалавек, а не 6, якія ішлі, то гэта было б у 2 разы больш. Таксама больш у 2 разы расказваць гісторый. Да, праца ў малых групах, яна очень важная. Ну, так вы гэтыя грошы як? Вы ішлі гэта марозіва купілі ці, паклалі, на размнажэнне на будучыя рэтрыты? Гутарка плаўна перацякла ў банкаўскую эканамічную. Так, куды ўкласці грошы? І зараз пачнем наступную гадзіну. А пачнем пра інфляцыю, а пра гэтыя трампаўскія як там тарыфы. Не, я выключна пра, ну, типа, на Так, наступны рэтрыт. Ты што вы? выключай будзяню. Таксама будзе. Гэта ніяк не касаецца, таго, што мы заработалі на гэтым. Вось. Ну, як будзе час, як мы ўжо вырашым і забукаем, то будзе яшчэ. Давайте, мы в вас верим. Выбирайте самое пейзажное, прихожее место, самую клевую баню. Тушите веники, сябры. У вересня едем на ретрит. Люда, так ты збіраешся, поедешь? Давай ужо, а то потым Я не З зможаш. голымі бегаць хотела, будуць. хоть в одном нон-профите гроши платили. Ну, а потым развейвай міфы, што гэтыя жанчыны некарысныя. Тут гэтыя пра грошы. Зараз я напрыканцы скажу: сябры, не забывайцеся, каб хочаце, каб існавалі ласкатухі, у нас ёсць Buy Me Coffee. Можа, там, конечно, не квіток у Флорыду нам набыць, але на каву можаце скідваць, спасылачка будзе у апісанні пад відэа. А раптам хто можа на квіток? Дык канешне, давайце і на квіток. Ёсць тут і багатыя людзі, не саромейся, Воля. Маю Так што працуем. Зробім GoFundMe. Назбіраем на квіток. Так, сябры, жарты жартамі, але дзякуй вялікі дзяўчынам, мы так пад канец разышліся за такую цікавую гутарку. Я, напрыклад, вельмі шмат асабіста нейкіх інсайтаў даведалася, таму што мой асабісты досвед, як я казала, з рэтрытамі быў мінімальны. Вось, дзякуй дзяўчынам, дзякуй слухачам. Калі вам адгукнуліся ўсё, што мы размаўлялі, подзяліцеся гэтым выпускам з сябрамі, сяброўкамі, паставце падабаечку, падпішыцеся на наш канал і памятайце, рэтрыт можа пачацца не толькі ў лесе ці на гары, ён можа пачацца ўнутры вас. Таму слухайце сябе, падтрымлівайце адна адну. Мы, жанчыны, ёсць адна ў адной, і мы павінны падтрымліваць. Дзякуй вам, дзяўчыны. Дзякуй, што прыгласілі. Дзякуй. Было вельмі прыемна. Всім да пабачэння. Пакуль-пакуль.